Сёння ў гэтай невялічкай сельскай лазні зусім непрыёмны дзень, і нават дым з трубы не прывабіць завітаць заўзятых аматараў лёгкага пару. У зімовы перыяд топяць тут па неабходнасці, але па пятніцах і суботах абавязкова і як след. Бо субота лазневы дзень. Лазня ў аграгарадку Ахова самая малодшая з дзеючых на тэрыторыі Пінскага раёна. Яе пабудавалі ў 2010 годзе. Максімальная адначасовая ўмяшчальнасць 10 чалавек. Приходят местные, приезжают люди, которые, естественно, приезжают сюда на дачу или так родителям. Приходят ежесубботно 10-15 человек каждую субботу. Акрамя Ахоўскай, самымі запатрабаванымі ў раёне застаюцца яшчэ 3 лазні, усеяны ў буйных населеных пунктах. Усяго ж у раёне іх 11. Цана карыснай паслугі 3 рублі. Для пенсіянераў, дзяцей і інвалідаў зніжка. Але нават адносна нізкія цэны не даюць чаканага выніку. Па словах намесніка дырэктара Пінскага раённага жылкамгасу, у вясковых лазняў па-ранейшым вельмі нізкая наведвальнасць. Гэта асноўная праблема. Летась склала ўсяго каля 32%. В бане в основном ходят те люди, которые любят попариться, то есть любители русского пара, потому что, будем говорить, что принять душ он может и дома, а вот посидеть парной с веничком и полезно для здоровья все-таки. И, есть такая категория граждан, которые сугубо ради этого в наши бани ездят. Что касается тех бань, которые расположены вблизи города Пинска, взять Оснежицы, те самые Ахова, Молодковичи, то есть здесь процентов на 50 посещаемости городских граждан. Крытычна нізкая наведвальнасць прывяла да закрыцця 2 раённых лазняў у 2011 годзе. А вось гэтае, што ў вёсцы Кончыцы, перастала працаваць яшчэ 20 гадоў таму. Час, калі ў калгаснай бясплатнай лазні адначасова магло знаходзіцца до 40 чалавек, памятаюць мясцовыя жыхары. Когда при колхозу она нормально работала, когда оплату не производили, задарма жители ходили мыться. А когда стало 30 копеек, то мало кто пошел. Нягледзячы на аптымізацыю кадраў і сродкаў, лазні жыллёва-камунальным гаспадаркам нясуць значныя страты. Толькі за мінулы год гэтая сума для камунальнікаў Пінскага раёна склала каля 100 000 рублёў. Аднак зачыняць лазні цяпер нельга. Урадам зацверджаны комплекс мер па забеспячэнні жыхароў рэспублікі агульнадаступнымі і якаснымі паслугамі лазняў і душавых, у адпаведнасці з якім на месцах распрацаваны планы мерапрыемстваў. Тацяна Будгусаім, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».